На людзей, якія правялі 5 гадоў у турме і былі вывезены Лукашэнкай ва ўкраіну, абрынулася хваля абвінавачванняў. Бабарыку і Калеснікаву вінавацяць у словах, у маўчанні, у недастатковай радыкальнасці, у тым, што яны чагосьці не сказалі правільна. Цалкам разумею, цалкам згодны, што свет за гэтыя 5 гадоў вельмі істотна змяніўся. І думаю, што, на мой погляд, канешне же, адказы Віктара Бабарыкі на канферэнцыі ў Чэрнігаве для мяне пахавалі яго як палітыка і як надзею часткі апазіцыі ў выгнанні. Тут нічога страшнага няма, гэта азначае толькі адно, што частка людзей, якіх ён расчараваў, адвернецца ад яго. Хтосьці, як спадар Кныровіч у Мікіты Мілказёрава ў апошняй перадачы, паставіцца да гэтага спаразумення, і ўсё, ні больш і не менш. Падзяка Марыі Калеснікавай Лукашэнка і распавяд пра працу у калоніі, пра пашыў формы для міліцыянтаў, пра флюіды, пра перадачу флюідаў любві. Усё гэта выклікала шокавую рэакцыю пэўнай часткі людзей. Не ў мяне. Я часта кажу не тое, што ад мяне чакаюць, і таму таксама стаўлюся да гэтага з паразуменнем. Я наогул хацеў бы паглядзець на чалавека, які адседзеў 5 год у турме, і такой па выхаду даў бы нейкае такое ідэальнае інтэрв'ю. Спадара Беляцкага не будзем лічыць, окей? Спадар Беляцкі крепкі арешак. Я бы хацеў бы паглядзець на інтэрв'ю пасля 5 год зняволення у франкаўскага клікушы Маслоўскага пасля такой адсідашкі. Цікава было паслушаць пасля такой адсідашкі кральчатнік журналістаў Белсата, якія накінуліся на Бабарыку і Калеснікаву як гайня бадзяжных сабачак, скажем так. Я нагадаю, што Марыя Калеснікава парвала пашпарт на мяжы і не захацела з'язджаць з Беларусі. Яна пайшла ў турму на 5 гадоў, а мужчыны, прыгожыя мужчыны, якія ехалі з ёй у машыне, вырашылі ехаць далей. Гэты ўчынак Марыі Калеснікавай натхніў многіх мужчын, і ў тым ліку мяне. Разумееце, пра што я кажу? І звяртаю вашу увагу, што Марыя да гэтага велю лет жыла ў Германіі, 13 гадоў. Магчыма, праз сваю гэтую жыццё ў свабодным вольным свеце яна недаацаніла сітуацыю, якая можа з ёй здарыцца ў краіне дыктатуры. Але гэта не істотна. Яна зрабіла чын, на які не здатны многія мужчыны, разумееце? І за гэта асабіста я гатоў ей прасціць усё. Да і ввогуле я дарую ўсё, таму што яна для мяне яскравы прыклад гераізма і мужнасці. Буду ли я калі-небудзь, пойду я за ней ці не, гэта пытанне, таму што я не бачу нічога такога, што
сказала Марыя вельмі адмоўнага, і хочу падкрэсліць асабіста, што Марыя Калеснікава і Віктор Бабарыка это не одно цэлае, як гэта выдаюць зараз нашы незалежныя СМІ. Вось. І чамусьці, калі кішэнныя СМІ узгадвалі, абураліся яе вось гэтымі флюідамі для ментоў, чамусьці яны не узгадвалі гэты яе учынак, да? Калі яна парвала пашпарт. Ну, назвала яна Лукашэнку па імені, па бацьку. Ну, падзякувала она яму. Ну, невменяемая жанчына пасля 5 год турмы. І што? Ну, непритомная. Ведаеце, кубета непритомна. І, ведаеце, я разумеў бы такі імпэт СМІ, такі імпэт блогераў, калі б Марыя замест сваіх слоў падзякі Лукашэнку падзяквала мудраму Пуціну. Калі б беларускія спецслужбы показали відэа, дзе Марыя Калеснікава бярэ канверт з грашыма ад Лукашэнкі. Калі б Марыя Калеснікава прывяла б у ЧКБ мента Артура Гайко, калі б яна зліла план перамога, калі б яна фігуравала ў грашовых скандалах, ну тады б я зразумеў бы гэтае негадаванне, гэтую хвалю. А то, ну, рэальна атрымоўваецца вельмі аднабока і прадузята. На Віктора Бабарыку хейт і ганьба за яго крынжовыя паводзіны на канферэнцыі. Да, я вообще в шоке, да, что, бля, как это так? Как это непонятно ему чей Крым, такому разумному, он вельмі разумный человек, как это ему непонятно? Как это, ну, так вот ставится до войны во Украине, до наших добраахвотников, да, мне гэта таксама для меня выглядае крынжова. Але, ну, калі ўжо у нас СМИ, то трэба быць как бы суб'ектыўнымі, да? Таму што іншыя актары, которых тут шмат, которые з'явіліся у нашай тусе, ну ладно, у нашей, может, не для всех она наша, демократичных сил, вось, и которые тут косячат 5 год дискредитують демократичний рух, до них СМІ не мають ніяких питань. Ну реально, а де питання незалежних СМІ до того, хто привів і зробив босом координаційної ради агента Анжеліку Мельникову, яка там скрадла гроші Беспалова, Шапарова і Данути Хлусні. Вони там працювали безкоштовно, як оказалося. А де питання по гандлю мерседесамі прадстаўніцкага класа з маскалямі, які рабілі чальцы паспалітага рушання, той жа Беспалов і Шляхціц? Чаму людзі, якія 5 год звівалі актывістаў і праварачвалі афёры накшталт пашпарта новай Беларусі, ніяк за гэта не адказалі і працягваюць варушняк і прадстаўленне беларусаў? Чаму да іх няма пытанняў? Што больш крынжова і разбуральна для дымсілаў Беларусі? Адказ Бабарыка Золкіну пра Крым ці абарона дымсіламі гаманца Лукашэнка-Машэнскага і пастаянная ягоная рэклама ў незалежных выданнях незалежных, да? СМІ разабраліся, Белсат разабрался з нашай Нівай Сазаравым за план перамогі, за гэты сліф, за то майно, якое ён прадаваў на польскіх сайтах. Вернули майно, которое люди набыли за свои гроши, которые Азаров продал. Не, Азаров по поведомлению Максима Шабуцкого купил квартиру в Варшаве, и все нормально. А чему незалежные СМИ не задают пытаний про сумневные сборы на Байсоле, где собираются некалькі год сродкі под неіснуючы подроздел? Подроздела нет, фотографии, а гроши збіраюць. Чаму Байсол не цікавіцца, Белсат не цікавіцца, і ввогуле не незалежныя СМІ,
сумневными справаздачамі дзетпікера Стрыжака, который я публікую. Я же публікую факты, і гэта нікаго не цікавіць. Чаму незалежныя СМІ нічога не кажуць пра сямейныя грандасосныя падрады ў ДМ-структурах? А тут прыйшоў Бабарыка і Калеснікава. Давай-ка мы на іх адарвемся. Сорамна. Паважаныя журналісты, так сябе паводзіць. Таму што з тых, хто гэта ўсё нарабіў, ніякага спросу няма і не было. Всё там і Белсат, блогеры ўсе на шэпце, ніякіх расследаванняў, ніякіх наступстваў. Значыць, пра гэта нельга, пра тое, што я зараз пералічыў такім длінным спісам і што ўсё гэта пахавана пад сукном, да, і ў маўчанне так званых журналістаў. Вось как любят себе яны называть журналистами, да? Не, журналисты не, вы не журналисты, вы информационная обслуга офиса Светланы Тихановской и грантодавцев, которые, вы не журналисты. Ну, то понятно, да? Но я просто показываю, как бы люди, и у тым ліку, які вышли з турмы, у тым ліку Павел Северынец, блогер «Жыве», ну, хотя блогер «Жыве» гэта ведаў, ён вас крытыкаваў і раней.